Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Кніга «Памяць» гэта своеасаблівы падарунак у пачатку трэцяга тысячагоддзя нашым нашчадкам. Кажуць, напісанае застаецца. Так і гэта кніга. Мы ўпэўнены, што будучыя пакаленні напішуць свае хронікі, бо жыццё не спыняецца.